Вітаю вас, шановні сябры. Сёння мы робім справаздачу за 4 месяцы, якія мы працуем за антыкрызісным цэнтрам «Беларускі дом». Нагадаю, запачаткавалі мы гэты праект пасля падзей, якія адбыліся ў Беларусі 9 жніўня. І з першай хвалі бежанцаў мы зразумелі, што беларусам вельмі патрэбна дапамога, і яна носіць розны характар. Сёння я хацела б падзякаваць нашым сябрам, якія не засталіся збоку і дапамагаюць усім, чым магчыма. Наша французская дыяспара. Шчыра вам дзякуй за тое, што вы адгукваецеся буквальна на кожную праблему, якая ўзнікае ў нас тут, ва ўкраіне. Вы дапамагаеце нам з вопраткай. Вы зараз дапамагаеце нам з харчаваннем. Гэта вельмі важліва, таму што бюджэты нашыя, на жаль, і сёння вельмі абмежаваныя. Вы падтрымваеце нас маральна, падтрымваеце добрым словам. Шчыра вам дзякуй, што вы ёсць у нас, нашыя анёлы. Я хацела бы звярнуцца да сяброў з Нямецчыны. Вы пачулі нас і таксама надаеце дапамогу тым беларусам, якія апыніліся тут ва ўкраіне ў цяжкай сітуацыі. Мы ведаем, што зараз дах над галавой яны таксама атрымваюць з вашай дапамогай. Дзякуй вам за гэта. Нашыя польскія сябры, мы з вамі апыніліся на перадавой, мы з вамі сустракаем бежанцаў, сутыкаемся з рознымі сітуацыямі, чуем жахлівыя гісторыі, прапускаем усё гэта праз сябе, але застаемся ў страю і надаем дапамогу. Дзякуй вам, што вы падтрымваеце нас маральна, раіце вельмі карысныя рэчы. Я ўпэўнена, што з вашай дапамогай наш праект будзе яшчэ якасней і тэрміновей надаваць дапамогу. Шчыра дзякуй, што вы ў нас ёсць. Я дзякую нашай ірландскай дыяспары. Вы далёка, але вы па духу вельмі блізка з намі. Дзякуй, што дапамагаеце. Не пакідайце беларусаў у Беларусі. Дзякуй, што вы побач з намі, не гледзячы на тое расстаянне, якое нас падзяляе на гэтай вялікай планеце. Я шчыра дзякую нашым дыяспарам з светавой суполкі за вашыя парады, за вашу падтрымку, за вашу працу. Я ведаю, што вы, як і мы, не спіце. Вы, як і мы, пастаянна ламаеце галаву над адным пытаннем. Чым яшчэ мы можам дапамагчы? Вас пастаянна турбуе, дзе вы не дапрацавалі, што вы яшчэ можаце зрабіць. Дзякуй, што вы ў нас ёсць. Мае ўкраінскія сябры, вы асаблівыя. Вы мая сям'я, вы маё натхненне, вы мая падтрымка, і вы тыя людзі, у якіх я ўпэўнена на 100%. Олекса, ты займаеш пасаду, і я ўпэўнена, што лепшай пасады для цябе складана прыдумаць. Яна абсалютна твая. Ты ведаеш, як арганізаваць працу. Ты ведаеш, якім чынам арганізаваць людзей вакол сябе. Напэўна, для гэтага праекта лепшага дырэктара мы бы і не знайшлі. Шчыра дзякуй табе за тваю проста бесканцоўную працу, шчырасць і за твоё натхненне, якое ты надаеш. Я ведаю, як ты стаміўся. Я ведаю, што ты не адпачываеш, не дасыпаеш, не даедаеш. Але тым не менш, ты поўны сіл і гатоў побач з беларусамі весці барацьбу супраць дыктатарскага рэжыму. Асабліва ад мяне велічэзная падзяка за тое, што трымаешся і трымаеш строй. Антанас Куракас. Калі я захварэла, я вельмі ціхенька паведаміла нашай агульнай сяброўкі пра тое, што я пачуваю сябе вельмі дрэнна. Ты адрэагаваў моментальна, і з тваей дапамогай я атрымала аператыўнае лекаванне. Я прайшла курс антыбіотыкаў, прышчэпак, розных жарапаніжаючых і іншых таблетак, каб павярнуцца ў строй.
2 тижні боротьби, і я з вами. Веселая, натхненная і готова до боротьби. Щиро дякую тобі за те, що ти, знаходячись у такій тяжкій ситуації, сам вядеш боротьбу супроти диктаторського режиму. Я ще знаходиш час на ось такі мелочі у вигляді мене. Я вас вельми усіх щиро люблю. Я кожному вам щиро дякую за те, що ви у мене є. Я дякую організаторам проєкту. Я дякую людям, які звертаються до нас за допомогою. Таким чином ми ведаємо, що ті історії, які ми отримуємо, і ті люди, які звертаються до нас, не покинуті і не відчувають себе одними. Ми разом переможемо, і ми разом пройдемо ці страшенні часи, щоб підняти бич у стяг, гучно крикнути «Живе Білорусь!», тому що ми будемо звітувати на кожній площі нашої перемоги. Щиро вам дякую. Нехай нам щастить. Живе Білорусь! Слава Україні! І слава нашим світовим суполкам!